Святаслав Рыхтар – один з буйнейшых піяністаў 20-го стагоддзя. Яго імя грымела не толькі па ўсім Савецкім Саюзе. Сапраўднай сенсацыяй станавіліся яго канцэрты ў Еўропе і Злучаных Штатах. А з Брэстам музыкант-віртуоз падтрымліваў творчыя сувязі на працягу 30 гадоў. На конкурсе будуць гучаць творы, які любіў выконваць Святаслав Теофилович. Это, значит, Бах, вот, это Гендель, а потом сонатная форма, это, значит, Гайдн, Моцарт, Бетховен, классики, да, и виртуозный этюд. Это первый тур. Второй тур – очень большое сочинение свободной формы и наши белорусские произведения. Кіраўнік брэсцкага музычнага таварыства Лілія Батарова сябравала з сям'ёй маэстра, які ўпершыню пабываў у горадзе над Бугам у 67-м годзе і потым наведаў яго яшчэ 17 разоў. Таму, калі ўзнікла ідэя падобнага конкурсу, імя Святаслава Рыхтара яму надалі без разважанняў. Упершыню музычны форум адбыўся ў 2015-м, а сёлетні конкурс уже трэці. Важную культурную падзею падтрымалі мясцовыя ўлады. Горосполком участвует в финансировании этого мероприятия. Ну и, конечно же, мы постараемся все, включая руководство города, во-первых, быть и на открытии, и на закрытии, чествовать тех, кто к нам приехал, потому что действительно очень важно, что эти конкурсанты из разных стран увезут с собой воспоминания о Бресте, дипломы брестские и, конечно же, будут причастны к тысячелетию Бреста. Дапамагаюць арганізатарам і камерцыйныя структуры. Так, за кошт спонсорскіх сродкаў будуць выплачвацца прэміі пераможцам. У конкурсе піяністаў возьмуць удзел выканаўцы ва ўзросце ад 12 до 24 гадоў з Беларусі, Расіі, Украіны, Азербайджана і Літвы. Акрамя конкурснай праграмы, слухачы змогуць пачуць канцэрты ў выкананні прафесійных музыкантаў. Валенсін Бойка, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».